Вы видите образование на коже заушной области с нечеткими неровными краями, негомогенной окраски и есть признаки изъязвления образования. Усё гэта меланома. Адны толькі фотаздымкі яе здольны выклікаць страх. Менавіта ён даволі часта перашкаджае людзям своечасова звяртацца да ўрача. Анколаг Аляксандр Раманчук гаворыць, выпадкі, калі чалавек прыходзіць з адной праблемай, а ў яго выяўляюць яшчэ і рак скуры, нярэдкія. Мы, когда проводим комплексный осмотр пациента, выявляем образование, которое нам не нравится, скажем так, мы их сразу записываем на амбулаторное удаление в нашей малой операционной Брестского онкодиспансера. З кожным годам работы ўрачам-анколагам прыбаўляецца. За апошнія дзесяцігоддзя ракам скуры беларусы сталі хварэць часцей. В Брестской области, значит, за 2017 год выявлено 1089 первичных больных, имеющих заболевания кожи злокачественной. Из них 117 человек впервые заболела меланомой. Сярод відаў рака скуры меланома не на першым месцы па частаце выпадкаў, але менавіта ёй найбольшая увага, і на гэта ёсць прычыны. Меланому, если ты не поймал в кавычках в начальной стадии и не прооперировал, и она начинает бурно прогрессировать, очень тяжело она лечится. Она очень, скажем так, нечувствительна почти к химиотерапии, нечувствительна к лучевой терапии, быстро прогрессирует. У дзень прафілактыкі меланомы ў абласным анкалагічным дыспансеры працуе гарачая тэлефонная лінія, а на асабістую кансультацыю да ўрача наогул ажыятаж. У цесным кантакце з анколагамі ўрачы-дэрматолагі абласнога скурна-венералагічнага дыспансера. На ўзбраенні спецыялістаў дэрматаскоп, які не толькі дазваляе лепш убачыць пухліну, але і правесці яе глыбокі аналіз. За последний буквально 2018 год у нас выполнено порядка 240 дерматоскопий. Порядка 110 человек направлено в областной онкологический диспансер. И по результатам взаимодействия и ответов порядка 10 обнаружено опухолей кожи, раков кожи. З праблемамі скуры пацыенты часцей за ўсё звяртаюцца менавіта да дэрматолагаў і касметолагаў. Яны, ў сваю чаргу, калі падазраюць рак, накіроўваюць у онкадыспансер, добраякасныя пухліны удаляюць на месцы. Конечно же, преобладают в основном доброкачественные образования, но встречаются и меланомы, базалиомы, плоскоклеточный рак. Мы удаляем образования, как правило, небольших размеров, те, которые находятся в местах, подверженных травмированию, выступают над уровнем кожи. Траўматызацыя радзімкі – адзін з фактараў, які спрыяе яе перараджэнню ў меланому. Самы ж злосны правакатар – ультрафіялет. Таму напярэдадні сезону летніх адпачынкаў урачы раяць людзям, асабліва са светлай скурай, загараць толькі ў цені і хаця бы раз у год наведваць анколага або дэрматолага. Меланома добра вылечваецца, але толькі калі яе распазнаць на ранняй стадыі. Людміла Салзна, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».